21 сакавіка. Гэты дзень міжнародная культурніцкая арганізацыя ЮНЕСКО, якая пры ААН існуе, абвясціла міжнародным днём паэзіі. І начальство патрабавала, каб я нешта распавёў вам пра паэзію. Гэта для мяне цяжкая тэма, бо я літаратар, можна сказаць, пісьменнік, аднак не паэт і не літаратуразнаўца і не літаратурны крытык. Аднак загады выконваюць, а не абмяркоўваюць. Таму паразважаем. Мы ўсе ведаем са школы, што ў 19 стагоддзі і ў першай палове 20-го стагоддзя, у першай траціне 20-го стагоддзя, гэта пытанне спрэчнае, паэты сапраўды былі уладарамі думак. Той самы Пушкін у Расіі, Лермонтаў, Міцкевіч на Беларусі, тады Літва, як казалі, як Колас, як Купала. Такое было. Мы гэта ведаем з даследаванняў, са школы, з мемуараў. А вось у другой палове 20-го стагоддзя і зараз, на пачатку 21-го стагоддзя, папулярнасць паэзіі і паэтаў значна меншая. Чаму? Ніхто дакладна гэтага не ведае. Такі час. І, мне здаецца, адзін з чыннікаў у тым, мы можам шукаць, што пішучых людзей зрабілася або з'явілася вельмі многа. 2 гады таму я праводзіў майстар-клас для маладых хлопцаў, дзяўчат, якія хочуць пісаць кніжкі. У мяне ж вельмі многа кніжак. І я тады паглядзеў, а колькі ж ёсць паэтаў і пісьменнікаў цяпер. І у сеціве паглядзеў даныя, што, напрыклад, у Расіі афіцыйна зарэгістравана больш за 42 тысячы паэтаў і прыблізна 40 ці 39 тысяч пісьменнікаў. Вы толькі сабе ўявіце гэтыя велізарныя лічбы. І кожны з іх лічыць, што ён таленавіты. І кожны з іх марыць пра славу, што ён будзе таксама вядомы, як той самы Міцкевіч, як Пушкін, а мо і больш. Аднак, калі так многа паэтаў і пісьменнікаў, гэта зусім немагчыма. Калі існуе 42 тысячы пісьменнікаў або паэтаў на расейскай мове, або там на ангельскай, або на французскай, зразумела, што ніводзін нармалёвы чалавек нават пазнаёміцца з імі не можа. Не тое, што там крычаць «Слава, слава, які таленавіты». Зразумела, што сярод такой масы пішучых людзей ёсць шмат таленавітых. Аднак мы, на жаль, іх не ведаем. І ўсё зрабілася неяк дробнае. Ёсць розныя групоўкі чытачоў, якія шануюць таго або іншага пішучага чалавека. Але вось такіх уладароў думак, каб усе іх ведалі, каб усе радаваліся іх творам, такога няма, і мне здаецца, што ўжо ніколі не будзе. Гэта можа сумна, а можа гэта добра, бо калісьці ж фантасты пісалі. Марылі, што калі праца будзе механізаваная і аўтаматызаваная, усе людзі займуцца творчасцю. Вось гэты час і прыйшоў. Усе пішуць. 42 тысячы – гэта не 42 мільёна, аднак таксама вельмі многа. Людзі пішуць. Гэта добра. Эстэтыка пайшла ў масы. А цяпер звярнем увагу на беларускую паэзію. Мне здаецца, што ўсю гісторыю беларускай паэзіі, адразу скажу, сучасную беларускую паэзію, я там не буду разглядаць Міцкевіча, гэта было крыху раней, а мо не крыху, а там на паўстагоддзя раней, можна падзяліць на 3 няроўныя часткі. Па-першае, гэта дарэвалюцыйная паэзія. Недзе там да 17-18 года 20-го стагоддзя. Тут, мне здаецца, мы можам вылучыць 3 велізарныя постаці. Гэта Купала, гэта Колас і гэта Богданович. А ўсе астатнія там, як Цётка, напрыклад, як Ядзвігін Ша, гэта быў псеўда Лявіцкага, такі быў чалавек, там рэвалюцыйныя гэта паэтыкі, всякія там гаруны да чароты. Сёння хто іх ведае, хто іх чытае? Выключна літаратуразнаўцы. І больш ніхто. І, магчыма, так і патрэбна, каб было. Бо не можа чалавек, нават культурны, адукаваны, ведаць усіх
у лепшым выпадку чуў прозвішча. Магчыма, калісьці пачытаў нейкі верш або нават 2 верш. Усё. Наступны перыяд – гэта савецкая паэзія. Савецкая паэзія, як мы ведаем, збольшага была партыйная. І гэта быў так званы сацыялістычны рэалізм, такі быў накірунак, што трэба пісаць не пра тое, што ёсць, а пра тое, што патрэбна, каб было, з погляду ідэолагаў. А ідэолагі былі ўсе як адзін камуністы. Яны шмат пісалі. Я зараз працытую сучаснага лінгвіста Міхася Баярына, бо лепш за яго я пра савецкую паэзію не скажу. Он, мне здаецца, вельмі трапна сказаў. Ось я чытаю. «Вас было много. Люди, что состояли в творчем союзе, следовали правильной идеологии линии партии, заседали увесь час на своих поседжаннях, бясконца уручали одно одному премии, хвалили одно одного у критичных артикулах, выкрывали цемрашалу и доносили на националистов, друковались великими накладами, вывучались у школьной программе, але зараз цяжко узгадать нават ваши имёны, не тое, что творы». Дык што, не было сапраўдных паэтаў? Былі, зразумела. Сапраўдныя паэты заўсёды былі, ёсць і будуць. Аднак, хто гэта былі людзі? Ну, напрыклад, Дубоўка, Владзімір Дубоўка. Цудоўны паэт. Які ў яго быў лёс? Ён быў вязень. Вязень гулагу. Больш за 20 гадоў. Быў цудоўны паэт Майсей Сяднёў. Хто ён быў? Эмігрант. Мы яго не ведалі. Была цудоўная паэтка Наталья Арсеньева. Таксама ж, ну, так здарылася, у міграцыі жыла ў Польшы, не ў Савецкім Саюзе, не ў БССР. Хто там яшчэ быў такіх, каб узгадаць? Геніюш. Геніюш жыла на Беларусі, аднак яе не друкавалі. Яна лічылася ворагам народа, таксама была ў вязенні. Была Канстанцыя Буйло, таксама добрая паэтка, аднак яна жыла ў Маскве. І таму ее не чапалі, а так бы тут, каб і жыла ў Мінску, так арыштавалі бы, зразумела. Гэта паэты беларускія савецкіх часоў, аднак не зусім савецкія. Яны хто ў вязенні, хто ў эміграцыі, хто па-за межамі Беларусі. Ну, а іншыя. Я магу згадаць толькі Ніла Гілевіча. Ён жа атрымаў у 91 годзе звання народнага паэта. Я чытаў яго, спрабаваў чытаць, лепш сказаць. Ёсць рыфма, ёсць думка, а вось чытаць яго чамусьці не хочацца. Не хочацца ўсё. Таксама паэт савецкіх часоў. І трэці перыяд – гэта сучасная беларуская паэзія. Я дрэнна яе ведаю, аднак час ад часу трапляюць у рукі вершы некаторых з гэтых паэтаў. Добрыя вершы. Добрыя вершы. Пытаюся у знаёмых, ці чыталі? Не, нават не чулі. А што, сапраўды таленавітыя? Ось я, напрыклад, рэкламаваў такую сучасную паэтку маладую Ганну Комар. Мне вельмі падабаюцца вершы. Ну, як-небудзь знойдзем час, пачытаем. Не знайшлі, не пачыталі. Аднак, хачу сказаць, каб вы не сумавалі, паэзія была, ёсць і будзе. А уладары, думак яны, не уладары, гэта ўжо іншае пытанне. Вось так мне здаецца, такім чынам. Родная хата. На страхе цыбаты бусел со своей дзятвой, бохан чорны на абрусе, хлеб надзённы мой. Край сасновай Беларусі, мой бацькоўскі край. Я люблю яго вятрыскі, поле, жыта, гай. Я люблю яго скалыскі, ды хачу сказаць, толькі ў роднай хаце люба шчасце здабываць. Я разумею, гэта традыцыйны верш. Сучасныя паэты пішуць іншым чынам. А я люблю вось такое. Ну, можаце мяне забіць, мне гэта падабаецца.